Лукашенко пахваліў лідскіх машынабудаўнікоў за ўдалы крадзеж. Буквально там процентов... Баявая авіяцыя накіроўваецца да ўкраінскай мяжы. Рэжым ідзе на эскалацыю ці збівае саюзныя дроны. Масавае павешанне па ўсёй краіне. Новая традыцыя ў Беларусі, прычым тут Адам Кадыру. Сілікон замест калыскі. У барысаўскім радзільным доме пачалі павялічваць грудзі і рабіць ліпасакцыю. Цяпер зажывём. Агракрынш у пружанах. Малако па вай-фаі і даенне налева. Хор хлопчыкаў-зайчыкаў у Докшыцах. Што за ўрачыстасць у горадзе на Бярэзіне? Выступает хор мальчиков-зайчиков. Добрый дзень! У нас на канале навіны па-беларуску пра Беларусь. Пачынаем. 1 траўня падчас паездкі ў Мінскі раён Лукашэнку паказалі новую тэхніку – трактар «Беларус» і лідскую сеялку. Вось толькі высветлілася, што новая сеялка фактычна копія нямецкай «Амазоны». Это сеялка наша? Наша электропромаш. Они надежные? Надежные и производительные. А грехов нет при посеве? Твоя сеялка? Да, директор завода. Директор завода Шалибек. Но ты скопировал или подобное сделал, что мы за основу, когда делали 12-метровую, взяли Амазон. С тех пор мы сделали полную линейку 6, 9, 12 и вот это 15. Короче, это твое, это чужое, да? Здесь все локализовано. Все твое. Все. Буквально Вот там процентов 10 и может только. высевочный аппарат. Это Да, высевающий аппарат. И здесь мы поставили уже электроприводы. Все сами делаете. Дзіва, што малайцы заслужылі пахвалу Лукашэнкі, які яшчэ 20 гадоў таму чыхвосціў тагачасна прэм'ера Сідорска, што той не змог украсці лякалы за мяжой і пашыць прыстойную вопратку. Што праўда, тут ёсць адзін момант. Амазоны – адзін з лідараў еўрапейскага рынку з сотнямі патэнтаў. І такія запазычанні могуць скончыцца не толькі пахвалой Лукашэнкі, але і судовымі пазовамі. Праўда, пакуль Лукашенко робіць выгляд, што яго гэта не хвалюе. Хаця, калі глядзець шырэй, у гэтай гісторыі ёсць і паказальны момант. Значыць, лідскія машынабудаўнікі яшчэ здольныя хаця б капіяваць чужыя распрацоўкі. І, відаць, ужо за гэта сёння можна атрымаць пахвалу. Каля мяжы з Украінай заўважылі 2 верталёты беларускай арміі. Па дадзеных украінскіх маніторынгавых каналаў яны лёталі ўсяго за 2-3 кіламетры ад кіеўскай Чарнігаўскай абласцей. Афіцыйных тлумачэнняў ад Мінска пакуль няма. Ёсць некалькі версій. Магчыма, верталёты шукалі або спрабавалі збіць расейскія дроны, якія маглі заляцець у Беларусь. Але пры гэтым паведамленняў пра такія дроны ў гэты дзень не было. Таму не выключаецца іншы сцэнар. Запускі маглі адбывацца ўжо з беларускай тэрыторыі. Здарэнне ўжо пракаментаваў прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі. І також напередодні була доволі специфічна активність на ділянках кордону України та Білорусі з боку Білорусі. Уважно все фіксуємо, все контролюємо. Якщо буде потрібно, ми будемо реагувати. Україна готова захищати своїх людей, свій суверенітет, і кожен має це розуміти. Кого намагається втягнути в будь-яку агресивну активність проти України. З'яўляюцца іншыя сігналы. У памежжы працягваюць развіваць ваенную інфраструктуру. Дарогі і артылерыйскія пазіцыі амаль уздоўж мяжы з Украінай. У Кіеве раней неаднаразова заяўлялі. Расія можа паспрабаваць уцягнуць Беларусь у вайну. 1 траўня па ўсёй Беларусі адбыліся масавыя павешанні. Практычна ў кожным раёне павесілі больш за 10 чалавек. Што праўда, іх не вешалі на пад'ёмных кранах, як у Іране, і не так, як у часы нямецкай акупацыі. Хаця кадры з мерапрыемстваў нечым гэта і нагадвалі. У Беларусі зараз новая традыцыя. На свята працы мяняць партрэты перадавікоў на раённых дошках гонару. Таму тыя, каго павесілі ў мінулым годзе, уступілі месца новым перадавікам. У Гомлі на абласную дошку гонару трапілі 5 мазырскіх прадпрыемстваў і нават агулам увесь раён. Всегда трудиться вперед и вперед и вперед, потому что останавливаться на достигнутом мы не имеем права. Праўда, чамусьці дошка гонару ў Гомлі вельмі нагадвала калумбарый. Нібы пахавалі на этой дошцы прадпрыемствы. І не толькі ў Гомлі. Вось так гэта выглядала ў Пружанах на Берасцейшчыне. Відаць, адзіны дзяржаўны стандарт. А так праходзіла гэта мерапрыемства на прадпрыемстве ў Мазыры. Рускамоўных гледачоў папросім паставіць правільны націск.
бо тыя, дзе націск можна паставіць на апошні склад, сабраліся каля галоўна на прэзентацыі трактара і сеялкі. Усё па справядлівасці, як і дабіваецца Лукашенка. Жанчыны працуюць там, дзе лягчэй, на вытворчасці кабеляў, а мужыкі на самай цяжкай і адказнай працы. Трэба ж усёй дзяржавай кіраваць. Это вам не жартачкі. Дарэчы, у Гомлі на дошку гонару павесілі нават следча. Проста цікава, дзе ж ён столькі ваяваў са злачыннасцю, што ўсе грудзі ва ўзнагародах? Больш за якого франтавіка? Відаць, хоча дагнаць Адама Кадырова. Тым часам у Магілёве 1 траўня адбылася сапраўдная трагедыя. На атракцыёне загінуў 18гадовы стажор. Па папярэдняй інфармацыі, хлопец толькі праходзіў навучанне і дапамагаў наведвальніку выйсці з каруселі. Але ў нейкі момант не зафіксаваў механізм, і яго зачапіла рухомая частка атракцыёна. Удар прыйшоўся ў галаву. Траўма аказалася смяротнай. Цяпер на месцы працуюць следчыя. Апытваюць сведку, правяраюць дакументы і журналы тэхнікі бяспекі. Асноўная версія – парушэнне правілаў бяспекі. Вяртаемся да добрых навінаў. У Барысаве новы ўзровень клопату пра жанчын. Відаць, заспяваюць зімой птушкі і вырашыць праблемы ЖКГ, як спяваецца ў адной песні. Гэта не жартачкі. У мясцовым радзільным доме пачалі рабіць аперацыі па павелічэнні грудзей. Ужо правялі першую. Кіраўніцтва тлумачыць проста. Год беларускай жанчыны, значыць, трэба думаць не толькі пра здароўе, але і пра знешнасць. Кошт ніжэйшы, чым у Мінску. Каля 1200 рублёў замест 1600 і вышэй. Плюс абяцаюць назіранне пасля аперацыі. Акрамя гэта, прапануюць ліпасакцыю і іншыя пластычныя працэдуры. Чарга ўжо ёсць. Так што, як кажуць, усё для людзей. Сапраўды, усё для людзей. У Пружанах пасля ўрачыста павешання на дошку гонару зладзілі вялікі святочны канцэрт. Выступілі там і аграрыі з Ружанаў, якія паказалі сцэнку «Адзін дзень жыцця сельскай гаспадаркі». Там даярка спрабавала здабыць малако ад каровы звёздачкі. Звездочка, родная, ты что тут мне? Фитнес-клуб устроила? Где молоко? Адкуль там яму ўзяцца, бо вельмі ж карова худая, шкура ды косці. Что там твоя звездочка? Вот у нас-то у свиней все стабильно. Что положил, то и выросла. Все четко. Я ее кормлю, она толстеет. Все по науке, да? Не хрюкайте там, у нас тут драма молочная. Так, подготовка. Все как по учебнику. Вымя помыли, помассировали. Руки чистые, а оборудование чистое. А молока как на зарплате после отпуска. Прыйшла нават загадчыца разабрацца, што тут не так. Я дою, а молоко, видимо, по Wi-Fi передается в параллельную реальность. Праўда, пасля таго, як работнікі высветлілі між сабой адносіны, малако ўсё ж з'явілася. А можа ўсё таму, што даярка садзілася даіць карову злева. Вось малако і пайшло налева. Хаця тут як не садзіся. Але галоўная выснова этой сцэнкі – кожны павінен працаваць на сваім месцы. И тады гонор и повагу атрымае кіраўнік. Уважаемый Михаил Михайлович, примите в часть уважения от открытого акционерного общества Ружаны Агро. Этот каравай. Як думаете, правильная выснова? Калі для вас бяспечна, напишите ў каментарах. Не толькі ў Пружанах 1 траўня было свята. Святкавалі і докшыцы на Віцебшчыне. Чым жа яны горшыя? Начинаем концерт! Выступает хор мальчиков-зайчиков! У гонар чаго такая ўрачыстасць? У докшыцах адкрылі новую аўтамыйню. Будзе яшчэ больш чысціні і прыгажосці. А мы з вами развітваемся да заўтра. Чаго вам найлепша?